У Курапатах, ось калі адбыўся гэты крыжалом, вось ён сказаў, што ёсць малюнкі пэўныя, якога плана гэтыя малюнкі мы не ведалі, то мы в прынцыпе пра гэта і пагадзіліся. І творчасцю, і грамадзянскай пазіцыяй ён даказвае сваю і любоў да беларушчыны, і любоў да дэмакратыі, да правоў чалавека, і гэтую паслядоўную пазіцыю, дзе б ён мінуў і калі б ён не жыў. І працяг вось гэтых ягоных працаў, якія прысвечаны Курапатам, з'яўляюцца нейкім натуральным працягам таго, што адбываецца ўсе гэтыя 25 гадоў. Апынуліся у тым часе, здаецца, ад якога хацелі вызваліцца, у найноўшай гісторыі вызваліцца, і ўсё ішло да гэтага. І раптам такое зацьменне, і выстава звацца зацьменне, на 26 гадоў. И, конечно, эта выстава не полста за то, что там мне били по воку в 96-м году. Это не полста за Курапаты, это не полста за крыжи. Тяжко жить в этой ситуации, жить на воку только в этой. Поэтому я сам себя называю, я эклектичный мастак. Дышую с открытием такой цудоўнай выставы і ў такім цудоўным месцы. Сэнс жыцця, на маю думку, состыць у том, каб спасцігаць жыццё, спасцігаць матэрыяльна, інтэлектуальна і духовна, і ўзрастаць духовна. Бо калі жывеш на высокім духовным узроўні, так жыццё робіцца не ў цягасць, а ў радасць. А радасць жыццетворна, яна дае нам сілу жыць і радавацца жыццю. Дякую, дорогий мастак, за долучение нас до свету высокого духовного мастака. У нас вот на картине есть Ларик наш. Да, это, давайте мы его представим. На золотых устах написано: «Я хочу, каб ён дачакаўся такого моменту». А покажите вот. Нам. Познайомився з Падаром Алесем, падається, я якраз таки тут. Ён запросив мене у свою майстерню. Перший раз, коли я прийшов, я просто був уражений. Ну, я до гэтага часу ведав про його творчість. Ну, я, наприклад, наш національний мастацький музей є його картина, яку я коли наведав, от я яскраво запомнив гэты момент. І, ну, в принципі, його творчість, справді, мене натхніла на змагання, на любов до Білорусі, до білорусчини. І дякуємо шире, дякуємо великі, дякую всім за віншування, так само особисто скажу. Живе Білорусь! Не дальше тот молодя дядя.